Дзейнасць брэсцкай гарадской арганізацыі беларускага грамадскага аб'яднання ветэранаў – гэта найперш узаемадапамога ветэранам вайны і працы. Асветніцкая работа, супрацоўніцтва з іншымі арганізацыямі горада і вобласці сродкамі масавай інфармацыі. Адна з найбольш буйных у краіне – 44 657 ветэранаў уваходзіць у яе склад сёння. Конечно, главными героями каждого нашего дня являются ветераны Великой Отечественной войны. Сегодня в Бресте проживает 335 ветеранов Великой Отечественной войны и пострадавших от ее последствий. Из них 154 ветерана Великой Отечественной войны. Из 154 86 участники боевых действий. Вот это главные люди нашего города, на которых сосредоточено повседневное наше внимание. Актыўны ўдзел ветэраны абласнога цэнтра бяруць і ў грамадска-палітычным жыцці краіны, не застаюцца ў баку ад актуальных падзей, у тым ліку і выбарчай кампаніі 2020. У складзе участковых камісій па выбарах прэзідэнта Рэспублікі Беларусь у Ленінскім раёне Брэста 31 ветэран, у Маскоўскім 53. Практически каждой участковой комиссии имеются наблюдатели от ветеранов. Согласно календарного плана, сейчас зарегистрировали кандидатов и проходят пикеты. И вот наши ветераны также будут принимать участие в пикетах. У няпросты эпідэміялагічны час тут не адмовіліся ад актыўнай пазіцыі, пайшлі шляхам мадэрнізацыі звыклай дзейнасці. З улікам рэкамендацый аховы здароўя ветэраны працягваюць дапамагаць адзін аднаму і падтрымліваць сувязь. Паводле вынікаў 2019-га старшыня Брэсцкай гарадской ветэранскай арганізацыі Марыя Гладун удостоена звання «Чалавек года Брэшчыны». Узнагароджана ў намінацыі ў галіне грамадскай дзейнасці і інфармацыйнай палітыкі. Але гэтую перамогу асабіста не лічыць заслуга ўсяго калектыва. А поспех той ці іншай грамадскай арганізацыі залежыць ад узаемадзеяння з іншымі, а таксама работай на агульную мэту – дабрабыт грамадства. Нас достаточно много общественников, у каждого есть свое поле деятельности, но тем не менее в ряде случаев, во многих случаях нужна координация. Тут з асаблівай падзякай ставяцца да сваіх дабрачынцаў, асобных мецэнатаў, прадпрыемстваў і прадстаўнікоў заканадаўчай і выканаўчай улады. Але асноўнай рухаючай сілай ветэранскай арганізацыі застаюцца самі яе ўдзельнікі. Іх прага да актыўнай пазіцыі ў жыцці грамадства і магчымасць перадаць унікальны бескаштоўны вопыт сваім паслядоўнікам у будаванні краіны агульнага дома. Вераніка Якавец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».